Отца и Сына и Духа Святого. Пан з вами. И с Духом Твоим. Не давай мяне у руки ворогов моих, Пане, бо поступали супроть мяне и лживые сведки, и тыя, хто дыхае гневом. Дорогие браты и сестры, гэтымі словами з Псальму 27 распачынаем святую імшу у вялікі аўторак. Сёння у Евангелии мы пачуем об здрадніцтве Пана Езуса праз Юдаша. Гэтая падзея, якая адбылася перад мукамі і смерцю Пана Езуса на крыжы, прыгадвае нам тое, што такім Юдашам становіцца кожны з нас, калі ён выбірае грэх, не толькі цяжкі, смяротны, але і лёгкі. І калі мы свой грэх пачынаем апраўдвацца праз розныя справы і намаганні. Гэтая святая мша адпраўляецца ў інтэнцыі нашых памерлых. Хто хоча, то можа прысесці. Молимся за святой памяти Феликса Станиславу Каспирович, за Марьяна Анну Осинских, за Валентину, Петра Куликова, Татьяну Мягкову, усіх памерлых сям'і Вонюш, Барковских, Цибульских, за Ядвигу, Петра, Адама, сям'і Яковчик, Дануту, Владислава, Станиславу, сям'і Гируц, Веронику, Зигмунда, Ростовских, Эдуарда Король, Янину Казимира Городецких, за Станиславу Чеслава Пешка, за Эдуарда Шумского, за Яна Маньковского, за Станислава Зофью Домбарович, за Зузанну Желудкевич, за Станиславу Славомира Виктора, Михалину Станислава Раковович, за Владислава Марию Михаила Барташевич, за Феликса Амилию Романа Мицкевич, за Марию Дебесь, за Марьяна и Брониславу Семинаркович, за Эрика Яну Бартанович, за Галину Жилко, Станислава Ромейку, Александра Барташевич, Людвиг Наркович, усіх памерлых сям'і Наркович, Александрович, Натуральновы и Заянковские, Леонардо Пригодская, Евгений Ванда Гудебские, сям'і Жаворонковых, Воронович, Антон Павловский, Галена Тармасевич у другую гадавіну пасля смерти, Франтишек Буницкий, Виктор Тарасевич, Янина Чабатуль, за Яна Леонарду Марию Янину сям'і Матулевич, за Генуэфу Ядвію сям'і Юсель і усіх памерлых сям'і Адамкович, за Витковскую Марию, Адольфа, Александра, Регину Марию, Сальманович Юзеф, Страхель Янина, Видевич, Амелия Ян Казимир, сям'і Сальманович, Вонюш, Страхель, за Буйновскую Ядвигу Марию, Александра, усіх памерлых сям'і Буйновских, Мацукевич, Исевич, Воровых, Станислав Винцовович, Збігнєв, Мария, Александра, Чеслав Кашчец, Берна, Зофья Масальские, Юзефа Станкевич, Станислав Ядвига Винцовович, Тереса Эдвард, Ян, Зофья, сям'і Матусевич, сям'і Козик, Мария Шевцова, Малашкевич, Богдан, Ядвига Ян, Тереса Ян, Цулькевич, Гарбукович, Виктор Зарецкий, Михалина Катович у 25-ю гадавіну пасля смерти, сям'і Кашчец, Ядвига, Михал, сям'і Жуковских, Подгайских, Бернат, Владислав Мороз, Ян Гнуэфа, Чеслав, Зофья, сям'і Гируц, сям'і Михаловских, Ян, Ирена Макей, Регина, Виктор, Катажина, сям'і Апцевич, Леонардо
Пазауц Ядвига Синикович, Галина Андрей Семи Адамович, Семи Таугин Жуковских, Олехнович, Ганусевич, Анна Головина, Артем Журко, Галина Валентина Семи Бенько, Захаревских, Стефания Станислав, Мацкойц Ян Юзеф, Шукилович, Франтишек, Сосновских, Анна, Галина, Франтишек, Семи Минцюк, Шиманских, Яцукевич, Юшковских, Антонович, Заховалка, Дашчинских, Гелена Герман, Семи Сурові, Станислав, Горбовский, Стефания, Тереса, Шашкевич, Семи Павубинских, Марьян, Ирена Литвинович, Казимир Генуэфа, Жуковский Ян, Александр, Михал, Стефания, Ядвига, Семи Дерван, Станислав, Стефания, Уршуля, Галена, Субач, Янина, Семи Бернатович, Руслан Наурузов, Павел Лавров, Семи Лавровых, Барткевич, Петрович, Рабцевич, Семи Масальских, Горбовских, Курьян, Сосновский Ян, Helena, Вацлав, Вапейка, Станислав, Шукилович, Виктор, Вадим, Зофия, Юзеф, Михневич, Семи Зинкович, Субач, Гринкевич, Шиманович, Мария Скилонц, Helena Буткевич, Франтишек, Helena Ольга, Часлав, Семи Петрович, Сюлькевич, Рабцевич, Барткевич, Шиманович, Семи Козюль, Мирослава, Збигнев, Семи Ляшчинских, Анна, Ян, Валентина, Марья, Семи Лавринович, Кристина, Иван, Семи Кирчук, Люция, Юзеф, Владислав, Мороз, Семи Белецких, Helena, Владислав, Белецких, Швайковских, Яцкевич, Семи Дубицких, Куль, Чарнявских, Виктор Шелукович, Семи Коваленок, Вера Бронислав, Марьян, Станислав Буйко, Семи Павлюкевич, Амелия, Людвиг Арвукович, Зенон Кавудинский, Михал, Бронислава, Роман Петр, Семи Ехимович, Леон, Ирина Александр, Магдалена, Семи Минзюкевич, Ян Ядвига, Сурович Рамуальд, Баюс Вадим, Башмакова Галина, Кашевич Петр, Тек Языкович у 9 месяце после смерти, Владимир Петр Тихоненко, Виктор Дмитриев, Семи Зыкович, Мещанович, Тихоненко, Семи Жук, Богданович, Реут, Станислава Валеня, 6 месяце после смерти, Семи Никодон, Валеня Янковских, Анна Данута, Семи Валейка, Петр Мария Борисевич, Ядвига Пелецкая, Регина Лакутьевская, Болеслав Базык, Смушка Станислава, Янина Франтишек, Михал Станислава, Тимохович, Анна Эдвард Фалевич, Янина Вацлав, Михалина Малышка, Марьян Янина, Марьян Шукилович, Юзеф Осмольский, Ярослав Францкевич у 30-й день после смерти, Генуэфа, Семи Кулицких, Семи Берозинских, Гайдарович, Старкевич, Кашчец, Франтишек, Семи Павловских, Марьян Андрей Семи Стасилович, Наталья Герасимович, Семи Безукоиц, Василевских, Станислава Владимир Селезневы, Виктор Ядвига Чарнявский, Александр Лякадия Часлав, Михал, Тереса Юлия, Виктория, Людвиг, Семи Мацкевич, Ян, Юзеф, Геннадий, Юзеф, Марьян, Анна, Семи Чарнявские, Семи Ундра, Эдвард Мария, Балажевич Александр, Семи Балажевич, Ванда Наумчик, Тереса Юзеф Сидорович, Валерий Франтишек Вацлав, Семи Мацкевич, Регина Эвелина Ян Витальд, Семи Ластовских, Семи Буйновских, Семи Рачинских, Юзеф Эмилия, Семи Горвукович, Семи Гайдукевич, Виктор Марьян, Семи Платанович, Владислава Михал, Семи Липчанских, Гайдарович, Алексюков, Сочневых, Зигмунд Бобровский, Данута Юзеф Михал, Семи Гапон, Юзеф, Данута Семи Тратьяк, Межилских, Шимкус Александр, Кристина Ярослав, Разванович Галина Александр, Леконец Вера, Владимир Анжела, Семи Мужила Ян Вацлава,
Александр, Ирина Владимир Подъельских, Зигмунд, Ирина Бобровских, Валерий Барановский, Ян, Хелена семьи Лапай, Тадеуш Казимир семьи Сухлобович, Генуэфа Марьян семьи Лапун, семьи Коузан, семьи Урбанович, Федор семьи Балунда, Болеслав Ян Мажейка, семьи Шушкевич, Гелена, семьи Шушкевич, Еваш Владимир, семьи Бернат, Апанель Шаблинских, Буткевич, Кетрес, семьи Бальцевич, Вероника Генрик, семьи Закшевских, Владимир Янина, Александра Воробей, Циприян Урублевский, Петр Шеунуха, Виктор Валентина Гиль, семьи Юшко Козловых, Янина, Константин Павлюкевич, семьи Скуба, Нина, Чесвау, Генрих, Владислав Мороз, Люцей Мицкевич, Мария Франтишек, Василевские, Зигмунд, Гелена Дайнарович, Зигмунд Кетрес, Валерий Казак, Гелена Эдвард, Зигмунд Антоний, семьи Павловских, Якубель Юшкевич, Яуген Вайшнарович у 3-ю годину після смерті, Софія у 15-ю годину після смерті, Ян, семьи Буткевич, Гелена Эдвард, Анатоль Генуэфа, семьи Гайдарович, Владимир Янина Михаловских, семьи Павловских, Франтишек Зофья, Ян, семьи Богданович, Александр Буйницкий, Станислава Петр, Гелена Ковзан, Янина Ян, семьи Михаловец, Стануль, Зофья, Часлава Ляшчевич, Виктор Федорович, семьи Миньон, Галина, Станислав, Антонина, Немера Тереса и Додо Виктор. Wypraszając dla naszych pomierłych об życiu wiecznym i szczęściu w niebie. А теперь станем у правде и вызнаем, что мы являемся грешными и слабыми, как мы могли годно удельничать у этой на святейших вяры. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занядбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за мяне до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Amen. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Всемогутный вечный Боже, да поможи нам так удельничать в сакраментах муки и Пана, как мы могли отрымать Твое пробачение, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живи во водарицу едности Духа Святого, Бог празуси веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. «Слухайте мене, виспи, прислухайтеся ви, далекі народи. Пан покликав мене з лоня маті, знутра я назвав моє ім'я, зробив вусне моє, як вострий меч, сховав мене у тіні своєї руки, зробив мене
выбранай стравой, схаваў мяне у сваім каўчане і сказаў мне: «Ты, слуга мой, Ізраэль, у табе я праслаўлюся». А я адказаў: «Дарэмна я намагаўся, марна і на пустое траціў сваю сілу, але закон мой у Пана, і ўзнагарода мая у Бога майго. А цяпер, кажа Пан, які стварыў мяне ўжо ад улоня маці слугой сваім, каб адвярнуў для яго Якуба і сабраў для яго Ізраэль. І я праславіўся ў вачах Пана, а мой Бог стаў маёй сілай. Ён сказаў: «Таго мала, каб ты быў слугой маім, каб аднавіў патомства Якуба, каб вярнуў рэшту Ізраэля. Я зраблю цябе святлом народаў, каб збаўленне маё дасягнула аж да краю зямлі». Гэта Слова Божае. Dziękuję Panu Bogu. Устны мои будут обвещать Твое избавление. Устны мои будут обвещать Твое избавление. На Тебе, Пане, сподяюся, нехай не буду осоромлены навеки. Вызвали меня поводле Твоей справедливости. Схили до меня свое ухо и уратуй меня. Устны мои будут обвещать Твое избавление. Будь мне скалою пристанища, где я мог бы завсюди сховаться. Ты загадав уратовать меня, бо Ты скала моя и моя твердыня. Боже мой, вызволи меня из рук безбожного. Устны мои будут обвещать Твое избавление. Бо Ты моя надея, Боже мой, Пане. Ты сподівання мое з молодости моей. На Тебе опираюсь я до лоня. З лоня маті Ти вивів мене. Устны мои будут обвещать Твое избавление. Устны мои будут обвещать Твою справедливость. Кожный день Твое избавление, бо межу яго не ведаю. Боже, Ты вучив меня з молодости моей, и дагэтуль я цуды Твои обвещаю. Устны мои будут обвещать Твое избавление. Хвала Тебе, Владар веков. Хвала Тебе, Владар веков. Витай, Владару наш послухмяний волі гайца. Як тихое ягня, Ты покорный згаджаєшся на смерть. Хвала Тебе, Владар веков. Пан з вами. И с Духом Твоим.
Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Chwała Tobie, Panie. U той czas, kiedy Jezus był ze swoimi uczniami, mocno uzruszył się i zaświadczył, кажучи: Сапраўды, сапраўды кажу вам, что один з вас мяне выдасць. Вучні глядзелі адзін на аднаго, не ведаючы, пра каго ён кажа. Быў адзін з вучняў ягоных, якога любіў Езус і які спачываў на грудзях Езуса. Яму і кінуў Сымон Пётр, каб ён даведаўся, хто гэта можа быць, пра каго ён кажа. Той жа прыпаў да грудзі Езусаў і спытаўся: «Пане, хто гэта?» Езус адказаў: «Той, каму я намашчу і падам кавалак хлеба». І намачыў кавалак і падаў яго Юдзе Сымонаву Іскар'ёту. І пасля спажыцця кавалка увайшоў у яго д'ябал. І Езус сказаў яму: «Што робіш, рабі хутчэй». Але ніхто з тых, хто быў за сталом, не зразумеў, чаму ён так сказаў яму. Паколькі Юда меў каліту з грашыма, то некаторыя думалі, што Езус сказаў яму: «Купі, што нам трэба на свята», альбо каб даў што-небудзь убогім. А ён, спажыўшы кавалак, адразу выйшаў. А была ноч. А калі ён выйшаў, Езус сказаў: «Цяпер услаўлены Сын чалавечы, а Бог услаўлены ў ім. Калі Бог уславіўся ў ім, то і Бог уславіць яго ў сабе, і хутка уславяць яго. Дзеці, яшчэ крыху я буду з вамі, будзеце шукаць мяне. Але я сказаў юдэям, і так кажу вам цяпер: куды я іду, вы пайсці не можаце». Кажу Яну Сымон Пётр: «Пане, куды ты ідзеш?» Адказаў яму Езус: «Куды я іду, ты не можаш цяпер пайсці за мною, але пойдзеш за мною пасля». Сказаў яму Пётр: «Пане, чаму я не магу цяпер пайсці за табою? Жыццё сваё аддам за цябе». Адказаў яму Езус: «Жыццё сваё аддасі за мяне? Сапраўды, сапраўды кажу табе, певень не праспявае, як ты тройчы адрачэшся ад мяне». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Уміловану Христе Пану, брати і сёстры, сённяшняя літургія вялікага аўторка безумоўна скіроўвае нашу увагу, наш позірк і нашыя думкі на тое, як гэта сталася, што Юдаш Іскар'ёта, ён здрадзіў Езуса Хрыста. Але таксама літургія сённяшняга Слова Божага скіроўвае нас на такую таямніцу і хоча нам адкрыць праўду на таямніцу адносна паклікання на быццё прарокам і таксама абрання апосталам быць. Евангеліст Ян апісвае для нас апошнія гадзіны жыцця Езуса Хрыста перад яго пакутамі і смерцю на крыжы. Трагізм гэтых гадзін, гэтых хвілін узмацняецца паведамленнем аб здрадзе
Юды і адрачэнні апостала Пятра. Абодва яны здрадзілі нашага збаўцу. Але чаму адзін адышоў у цёмную і вечную ноч праз самагубства, а другі стаў першым папам? Я зраблю цябе святлом для народаў, каб збаўленне маё дайшло да краёў зямлі. Прарок Ісая, як і прарок Єремія, яны былі пакліканы яшчэ з улоня сваёй маці да выканання паўсюднай місіі, як мы добра ведаем, для навяртання дома Ізраіля. Аднак найперш яны былі выбранымі і пакліканымі на прарокаў. Безумоўна, яны павінны былі навучыцца бескарысліва служыць Пану Богу, каб знайсці сваю адзіную і вечную узнагароду толькі ў самым Пану Богу. Вусны прарока, як і пазней вусны апосталаў, яны будуць гаварыць вострыя, як меч словы, дзякуючы падтрымцы Божай сіле. Прарок і апостал, яны ніколі не могуць забыць, хто і для чаго ён быў пакліканы. Інакш слуга Слова Божага вымяраў бы Божы план сваімі чалавечымі меркаваннямі, каб шукаць узнагароды і славы толькі для сябе у вачах і мове іншых людзей. Яшчэ адна і значна большая важная місія – гэта быць святлом для язычнікаў, каб Божае збаўленне дасягнула аж па край зямлі. Адзін з вас здрадзіць мяне, певень не прапяе, пакуль тройчы ты не адрачэшся ад мяне. Урачыстая і радасная атмасфера габрэйскай Пасхі, якую Езус перажываў са сваімі вучнямі, спачатку перапыняецца паведамленнем аб здрадзе. Адзін з вас выдасць мяне. Можа толькі уявіць вялікі жах вучняў, калі кожны з іх глядзеў спачатку на сябе, а потым на свайго сябра, а пазней з пытаннем на Езуса, ці гэта я пане, ці можна камусьці прайсці і пайсці на такую ступень. Столькі гадоў разам, столькі цудоўных слоў, учынкаў і цудаў, каб мы верылі і ішлі толькі за Езусам. І нават, калі б, напэўна, аддалі б сваё жыццё за яго. І пры гэтым ніхто з іх, напэўна, як і мы, не ведае межаў сваіх псіхафізічных магчымасцяў. І ніхто з іх не ведае, як паводзіць сябе перад пагрозай зняволення, розных катаванняў, асабліва перад вачыма ўласнай смерці.
Акрамя таго, ніхто з нас не нараджаецца ні святым, ні злачынцам. Паўтараючы добрыя справы, мы робімся гэтым святлом для свету. І праз нашыя учынкі мы тут набываем статус святасці, каб мець жыццё вечнае пасля нашай смерці, пасля суда Божага. Выбар залежыць толькі ад нас. Выбар і укараненне зла ў нашым асабістым жыцці робіць мяне дрэнным і слабым чалавекам, здраднікам або злачынцам. Паколькі Юда, як раней нагадваў апостол Павел, таксама і Ян Евангеліст, лічыўся злодзеем. Гэта значыць, што ён нічога не разумеў з вучэння свайго настаўніка і толькі выхоўваў яго радыкальную і канчатковую здраду. Трагізм Юды падкрэсліваецца таксама тым, што пасля таго, як ён з'еў кавалак хлеба, увайшоў у яго сатана, д'ябал, і ён адразу выйшаў, бо была ноч. Таксама ёсць яшчэ адзін здраднік у сённяшнім Евангеліі. Гэта Сымон Пётр, бо ён адрэкся ад Пана Езуса. Безумоўна, яны абодва здрадзілі Пана Езуса. Калі іхная вера і вернасць былі выпрабаваныя. І тут, безумоўна, вера выпрабоўвалася ў Юдаша праз грошы, праз рэчы матэрыяльныя, а ў Пятра праз яго слабасці. І нягледзячы на тое, першы адышоў у цемру вечную, у ноч, які папоўніў самагубства, бо ён не бачыў іншай магчымасці да навяртання і паправы свайго учынка, а другі праз слёзы шкадавання і пакаяння яны яму паказалі іншую дарогу. І таму Сымон Пётр, ён навярнуўся і стаў папам, першым намеснікам Езуса Хрыста тут, на зямлі. Мае дарагія браты і сёстры, кожны з нас, ён, напэўна, у сваім штодзённым жыцці ведае, што такое прабачэнне. І кожны з нас можа сказаць, па-свойму выразіць гэтую дэфініцыю. Некаторыя кажуць, што прабачэнне – гэта самае складанае каханне, якое ёсць на свеце. І ад нас, мае дарагія браты і сёстры, у першую чаргу залежыць, ці я выбяру для сябе прыклад апостола Пятра, праз навяртанне вярнуся да Пана Бога, буду шкадаваць за тое, што ў хвіліну маёй слабасці і выпрабавання маёй веры я здрадзіў яго праз грэх, ці я буду як
Юдаш, буду из года у год приходить, сповядаться, буду кожную нядзелю ці праз нядзелю ці раз у месяц слухаць ягоную навуку і буду толькі думаць пра ўсе мае штодзённыя клопаты і праблемы. Таму, мои дарагія браты і сёстры, жадаю вам і таксама сабе, каб у хвілінах выпрабавання нашай веры, у хвілінах нашай слабасці, праз упаданне ў грэх, мы знаходзілі ў сабе сілы, каб паўстаць з гэтага бруду, а таксама каб адпакутаваць за нашы грахі, якія крыўдзяць Пана Бога. Наш Бог міласэрны і, нягледзячы на нашыя грахі, запрашае нас да сяброўства з ім. Таму з даверам узнясём нашыя супольныя малітвы. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб памятавалі, што іх спрадвечная айчына знаходзіцца ў небе. Цябе просім. Памолімся за тых, каму даручана якая-небудзь улада, каб яны імкнуліся да прагрэсу чалавецтва. Цябе просім. Памолімся за сем'і, якія перажываюць крызісы, каб імкнуліся да паразумення і ў духу любові і пакоры навярнуліся. Цябе просім. Памолімся за памерлых, якіх мы ўспаміналі ў гэтай святой імшы, каб яны атрымалі ўзнагароду вечнага жыцця. Цябе просім. Памолімся за дзяцей, якія не знайшлі сямейнага цяпла, каб, нягледзячы на цяжкасці, яны выраслі добрымі і сумленнымі людзьмі. Цябе просім. Молімся за нашу супольнасць, каб удзел у Эўхарыстыі умацоўваў нашу узаемную любоў. Цябе просім. Пане, перамяні нас дзеяннем Тваёй ласкі і ўчыні, каб мы, умацаваныя ёй, пераможна супрацьстаялі усялякім спакусам злога духа, праз Хрыста Пана нашага. Дякуем Табе, Христе, славим мы Тебе, Боже, бо праз крыжа ахвяру Ты свет грешный збавил, бо праз крыжа ахвяру Ты свет грешный збавил. Дякуем Табе, Христе, славим мы Тебе, Боже, бо праз крыжа ахвяру Ты свет грешный збавил, бо праз крыжа ахвяру Ты свет грешный збавил. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго,
а так само на користь нам і усьому Костьолу святому. Прими ласкаво, Панях, вяру Твоих верных, и усіх, кого цяпер ужо взмацняешь святыми дарами, май ласку довести до полного збавления, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серци. Усносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюду Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча всемагутны, вечны Божа, праз Христа Пана нашага, набліжаюцца дні Яго збавеннай мукі і слаўнага з мёртвых паўстання, дні, калі мы ушаноўваем перамогу Христа над вечным ворагам і ўспамінаем таямніцу нашага адкуплення. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыні нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа,
Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по усім свете, удоскональ его у любови, разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Владимиром и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія поснули у надею на воскрешение, и про всіх, хто Твою ласку одышов з гэтага свету, и дозволь им убачить святло обличчя Твоего. Просим Себе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечным, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Бранником, со святыми апостолами и усіми святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, каб зими мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Прас Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, празу все веки вечные. Просим Отца Небесного, как отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Пане Иисус Христе, просим Себе, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заусёды вольны от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. От Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы сходно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заусёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная покликана на вечеру ягоную. Пані, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи только слово,
и будь оздоровлена душа моя. Тихо канає Пани Створця неба, каяться плакать чоловіку треба. Ах, ах, на крижі канає Єсус, всіх нас покидає, збитає моцно, зранене тіло, як неживое, на крижі висіло. Ах, ах, грешний чоловіче, грех твой Бог покутай лечить. Тихо канає і от болю млеє, под крижом маті розпачна слабіє. Ах, ах, то ж за злостю слідом, гетак шмат на світі бідом. Ах, ах, то ж за злостю слідом, гетак шмат на світі бідом. Буду молиться, хай мне Бог дарує, лёс мой хай грех больш злосно не марнує. Ах, ах, з місця крижування стану на шлях навертання, щиро завсюди буду сповідатися, світу спокусам больш не поддаваться. Ах, ах, за грехи шкодую, Боже мой, Тебе милую. Ах, ах, за грехи шкодую, Боже мой, Тебе милую. Молимся. Узмocnioне chlebem, jaki daje zbawienie, prosим Ciebie, miłosierny Boże. Uczyni krapra sakrament, jaki nasyčajesz nas na ziemi.
мы атрымалі ўдзел у вечным жыцці ў валадарстве нябесным праз Хрыста Пана нашага. Пан з вами. И с духом Твоим. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Ангел Пайский звествовал Панне Марии, и почель вас Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale, Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.